Ці Беларусь уцягваюць у паўнамаштабную вайну. Новыя дэталі і рэакцыі на інцыдэнт з аўтобусам у Бранскай вобласці. Акцыя па выкраданні Анатоля Котава добра спланаваная аперацыя, у якой бралі ўдзел грамадзяне Беларусі, Расіі і Ярданіі. Выйшла расследаванне пра знікненне былога чыноўніка. Найвялікшая атака дронаў на Маскву гараць НПЗ, больш чым 5000 адмененых і затрыманых рэйсаў. Чаму ў Беларусі найвышэйшая ў рэгіёне смяротнасць ад сардэчных хваробаў? Эксперты прадставілі незалежны аналіз беларускай сістэмы аховы здароўя. Добры дзень, гэта Пік Свабоды, тут Ганна Соусь. Мы расказваем галоўныя навіны 18 чэрвеня і тлумачым, што яны значаць. І Святлана Тихановская и Александр Лукашенко закликали белорусов не ездить в Россию. Надо посидеть дома это время. Пасля атакі на аўтобус з дзецьмі ў Бранскай вобласці Лукашенко маўчаў больш за суткі, а калі загаварыў, то заявіў, што гэта быў дрон украінскага паходжання, але адразу дадаў. Мы, как люди военные, должны понимать все аспекты. Мы не торопимся делать какие-то выводы, но мы четко констатируем факт, что это беспилотник украинского происхождения. Да заявы Лукашэнкі дзяржаўныя медыа ў асноўным паўтаралі расійскую версію пра украінскія дроны, аднак без звычайнай агрэсіўнай рыторыкі. Прапаганда нібы чакала сігналу зверху, як трактаваць гэтую гісторыю. Для беларускай аўдыторыі все ж таки быў важны акцэнт, асабліва на такіх каналах, як ОНТ, на сямейныя праблемы, трагедыі, то, што адбываецца з дзецьмі. Тым часам СБУ заявіла, што перахапіла расійскія дакументы, інфармацыйную даведку ад маніторынгавага цэнтра дзяржаўнай установы Бранскай вобласці. У зводцы гаворыцца, што ў момант атакі каля месца здарэння не было украінскіх дронаў. З того масіву інфармацыі, якая на сённяшні час ёсць, мы не можам зрабіць высновкі, што гэта была атака дронам, тым больш самалётнага тыпу. Тыя дроны, якія выкарыстоўвае Украіна, яны проста бы знішчылі як мінімум палавіна гэтага аўтобуса. Па-другое, адлегласць ад лініі фронта да места здарэння складае больш 50 кіламетраў. Значыць, не мог бы задзейнічаць дрон FPV тыпу, гэта адносна маленькі тып дрона. Все это показывает на то, что это была спланованная провокация. Хутчэй за все, кому это выгодно Российской Федерации. Мы бачим, что Лукашенко апошнім часам вельмі нервуе по поводу бяспекавай ситуации вакол Беларусі, сваёй уласнай персоны. Таму расіяне, бачачы яго намаганні зноў разыгрываць там палітычную карту па розных вектарах, заганяюць яго ў кут. І то, што мы бачым абмежаваную падачу інфармацыі, напрыклад, ізаляваны аўтобус, знятыя нумары і падачу інфармацыі ў расійскіх сродках масавай інфармацыі, гэта все ў сувакупнасці паказвае на спланованую інфармацыйную аперацыю, якая суправаджае гэты інцыдэнт. Ёсць яшчэ адна дэталь. Лукашенко публічна не выказаў спачування ў сям'і загіблай жанчыны, якая суправаджала дзяцей у паездцы. Хоць яшчэ нядаўна знаходзіў словы падтрымкі прэзідэнту Зімбабве пасля гібелі дзяцей у аўтакатастрофе. Сёння ў Беларусь прывезлі пацярпелых дзяцей. 6 транспартавалі ў Менск рэанімабілямі. Адно дзіця і адзін дарослы ў цяжкім стане, астатнія стабільныя. Зараз гучыць крытыка бацькоў, якія дазволілі весці дзяцей у ваюючую Расію. Ну, ясна, гэта не самае разумнае, што бацькі маглі зрабіць, але ў гэтым віна рэжыму, які праз афіцыйную прапаганду стварае ў масавай свядомасці ўспрыманне Лукашэнка як гаранта ад любой небяспекі, звязанай з вайной. У Беларусі, маўляў, дзякуючы Лукашэнку, вайны няма. Насамрэч, канешне, Лукашенко моцна ўцягнуў Беларусь у вайну, і дастаткова прыгадаць, што дзесяткі беларускіх заводаў працуюць на расійскі ВПК. Але Кремль, канешне, імкнецца ўцягнуць Беларусь у паўнамаштабныя баявыя дзеянні. Маскве гэта вельмі выгодна. І зрабіць гэта можна праз правакацыю. Стары правераны спосаб. Сілавікі, якія цяпер беспадзельна кіруюць Расіяй, здольныя на якія заўгодна дзеянні, і абстрэл аўтобусу цалкам упісваецца ў больш як 100гадовую гісторыю слаўных чэкісцкіх традыцый. Напад на аўтобус адбыўся пасля таго, як Александр Лукашенко заявіў у інтэрв'ю, што вайна можа быць скончаная ў гэтым годзе і папрасіў прабачэння ў прэзідэнта Зеленскага. У пятніцу ў выніковым піку свабоды будзе украінскі палітолог беларускага паходжання Ігор Тышкевіч. Ён напісаў у Фейсбук, што галоўная небяспека не ў наступе з Беларусі, а ў магчымых правакацыях, у тым ліку пад чужым сцягам альбо на эмацыйна адчувальных тэмах.
Былы чыноўнік і дзеяч апазіцыі Анатоль Котаў мог стаць ахвярай спланаванай аперацыі з удзелам людзей, звязаных са спецслужбамі Расіі і Беларусі. Такая выснова расследавання беларускага расследніцкага цэнтру Deutsche Welle і Цэнтра даследавання карупцыі і арганізаванай злачыннасці. Анатоль Котаў у жніўні 2025 году паехаў у Турэччыну на важную сустрэчу, пра якую загадзя шмат гаварыў знаёмым. Сустрэчу арганізоўвалі людзі з Расіі і Беларусі, сярод якіх былі асобы з сувязямі ў сілавых структурах, спецслужбах і ваенна-правасловым сектары. Для паездкі загадзя арыентавалі яхту, а экіпаж падбіралі такім чынам, каб не ведаў расейскай мовы. 21 жніўня Котаў сеў на яхту ў Трабзоне. Афіцыйна яна павінна была ісці ў Сочы, але фактычна накіравалася да ўзбярэжжа Абхазіі. Пасля чаго апынуўся ў руках ФСБ. Прыблізна за 2 гады да выкрадання Анатоль Котаў, з'ездзіўшы ў Дубай па працы, ён абвяшчае сваім знаёмым, што вось у яго з'яўляюцца магчымасці дапамагчы наладзіць бізнес у Эміратах. І адначасова з Беларусі з'явіўся раптам ягоны стары знаёмы, который кажа, што «О, слухай, у цябе выпадкова няма сувязяў в Арабскіх Эміратах, таму што ў мяне ёсць расейцы, которые хочуць выводзіць грошы ад гульнявога бізнеса ў Эміраты, там трэба высокія сувязі, можа быць, раптам у цябе яны ёсць». На яхце былі 2 расейцаў, якія ускосна звязаныя з ветэранамі беларускіх спецслужбаў і дзейнымі гандлярамі зброі. Для выканання гэтай аперацыі была засведчаная даволі вялікая, істотная і невядомая дагэтуль інфраструктура па гандлі зброяй. Калі прытрымлівацца версія, што ён быў выкрадзены і гэта было арганізавана вось гэтым гандляром зброі Юрыем Серых, то, можа быць, ён задзейнічаў сваю інфраструктуру і сувязі са спецслужбамі, ветэранам якіх ён з'яўляецца, КДБ і ОАЦ, для таго, каб атрымаць нейкія ачкі ва ўладаў. Цалкам расследаванне вы можете паглядзець на сайце і на YouTube-канале Беларускага расследніцкага цэнтру. Беларусь застаецца лідарам у рэгіёне па смяротнасці ад сардэчна-сасудзістых хваробаў. Паводле незалежнага аналізу экспертаў, у 2021 годзе паказчык склаў 467 смерцяў на 100 000 чалавек. Гэта ў 3,5 разы больш, чым у Нямецчыне і больш, чым удвая вышэй, чым у Польшчы. Эксперты адзначаюць, што прычына не толькі ў якасці медычнай дапамогі. Медицина отказывает только на 10% протягивания життя. Все остальное – это и якость життя, якое человек сабе веде, то есть это злоўжыванне алкоголем, паление папирос, дрэннае харчаванне, отсутствие физической активности. То есть это то, что держава активно спаивая насельніцтва и стварае умовы, каб яно активно палила, на жаль, это так само будет спрыять такому росту смяротнасці. Калі мы кажем про сучасную медицину, то есть лічбы, якія, собственно, мы продемонстравали. В Беларуси по параўнанні з Нямецчынай либо з Польшай таксама 30% не атрымліваюць якасную медычную дапамогу у першыя часы, то есть тое, што патрэбна. При інфаркте, такі залаты час, залаты стандарт, у нас не хапае магчымасцей, ці не хапае лагістыкі, ці не хапае арганізацыйных, ці нешта іншага, але факт астаецца фактам. На 30% пацыентаў Беларусі не атрымліваюць пры інфаркце тую дапамогу, якую павінны атрымаць, і гэта таксама будзе сказвацца. Пры гэтым эксперты гавораць пра вялікую розніцу паміж медычнай дапамогай у Менску і ў рэгіёнах. Станіслав Салавей будзе госцем піка свабоды ў пятніцу і раскажа пра іншыя высновы аналізу сістэмы аховы здароўя Беларусі, які зрабілі актывісты незалежнага прафсаюзу медыкаў разам з фондам медсалідарнасці, белымі халатамі і ініцыятывай Белпол. Вайна прыйшла ў расійскую сталіцу. Украінскія сілы ў ноч на 18 чэрвеня атакавалі Маскву і Маскоўскую вобласць дронамі. Больш чым 5000 адмененых і затрыманых рэйсаў ва ўсіх аэрапортах расійскай сталіцы. У выніку атакі зноў пацярпеў нафтаперапрацоўчы завод у Капотні, а таксама захарыўся гандлёвы комплекс «Садавод». За мінулы месяц Украіна нанесла ўдары па 16 нафтаперапрацоўчым заводам Расіі. Пацярпелі 8 з 10 самых буйных. Узніклі перабоі з палівам. Расія шукае альтэрнатыўныя крыніцы. Ці могуць пастаўкі з Беларусі перакрыць гэты дэфіцыт? Дефицит топлива в России они, конечно, не могут перекрыть, потому что вот все производство бензина в Беларуси это составляет примерно меньше 10% от потребления бензина в России. По дизельному топливу там еще хуже. Это, по-моему, там в 15 раз потребление дизтоплива в России больше, чем все производство дизтоплива в Беларуси. Поэтому а Беларусь тоже не может поставлять весь свой бензин, да, в Россию. Там половина потребляется внутри Беларуси. Поэтому, понятно, что закрыть дефицит бензина в России белорусские НПЗ просто не смогут, потому что у них мощностей на это не хватит.
У ноч на 18 чэрвеня Расія нанесла ўдары па Палтаўшчыне і Кіеўшчыне. За больш чым 4 гады паўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны ў беларускіх калоніях значна пашырылася вытворчасць тавараў на замову расейцаў. Да ранейшых адносна мірных тавараў, такіх як мэбля, спецадзення, шпулі для кабелю, дадаліся тавары наўпрост вайсковага прызначэння, альбо тыя, патрэбы ў якіх рэзка павялічылася праз вайну. Былыя палітвязні з Магілёўскай, Шклоўскай і Вацэвіцкай калоніяў расказалі «Свабодзе», што там вырабляюць для расійскага ВПК. Гэтае даследаванне на сайце і ўсіх платформах Радыё Свабода. У Польшчы ля Варшавы затрымалі падазраванага ў забойстве расійскага мастака Сямёна Скрапецкага. Пра гэта паведаміў прэм'ер-міністр Дональд Туск. Паводле яго затрыманы карыстаўся грузінскім пашпартам. Раней у межах справы ўжо затрымлівалі 3 чалавек, у тым ліку грамадзян Беларусі, але іх пазней адпусцілі. Скрапецкага забілі 15 чэрвеня ў Белай Падляскай. Польшча працягвае расследаванне. Сярод версій разглядаецца магчымы след расійскіх спецслужбаў. Беларуска праз 30 гадоў знайшла італьянскую сям'ю, якая прымала яе пасля Чарнобылю. Алена Захаренкова, 38-гадовая акторка з Жодзіна, у дзяцінстве двойчы трапляла ў сям'ю з гораду Пезара у чарнобыльскай праграме для дзяцей з пацярпелых рэгіёнаў. Сваю гісторыю яна расказала італьянскаму выданню і ў допісе ў соцсетках. Беларуска ўзгадвае візіты ў Італію як вельмі шчаслівыя. Альфіо і Вівіяна, сямейная пара, што прымала яе, ставілася да Алены надзвычай прыязна. У нейкі момант дзяўчынка нават пачала называць Вівіяну мамай. Біялагічную маці Алены пазбавілі бацькоўскіх правоў. Алена кажа, што з прыёмнай маці, якая расціла яе ў Беларусі, яна не мела цёплых адносінаў. Аднак прыёмная маці пераканала Алену ў тым, што італьянская сям'я нібыта адмовілася ад яе і больш не хацела бачыць. У 25-м годзе, ўжо перад смерцю, прыёмная маці прызналася, што ўсе гэтыя гады падманвала Алену. Вівіяна і Альфіо насамрэч любілі дзяўчынку і нават хацелі ўдачарыць. Больш за тое, як вынікала з прызнання, жанчына наўмысна вывезла Алену ў іншы горад, каб тая не атрымлівала лістоў і пасылак з Італіі. Даведаўшыся пра гэта, ўжо дарослая Алена адразу пачала пошукі сваёй італьянскай сям'і. Беларуска ўжо ўсталявала сувязь з Вівіянай. Яны спадзяюцца хутка сустрэцца. Больш за 2 мільёны беларусаў за год адправіліся падарожнічаць па сваёй краіне. Гэта рэкорд. Балоты, крэйдавыя кар'еры, веламаршруты, аграсядзібы і забытыя мястэчкі раптам сталі месцамі прыцягнення. Чаму беларусы все часцей выбіраюць не замежжа, а Беларусь? Адказы ў новым відэо тлумачым са Змітром Гурневічам на канале Радыё Свабода. О, хорошо-то! Какая красота! Блин, як тут прыгожа, сябры. За один год больш за 2 мільёны беларусаў адправіліся падарожнічаць па сваёй краіне. Гэта рэкорд, нічога падобнага не было раней. Але чаму людзі масава выбіраюць не замежжа, а беларускія замкі, пушчы і невядомыя мястэчкі? Не толькі таму, што за мяжу трапіць ультраскладана. Патрэбен час і розны вопыт, каб разабрацца ва ўсіх нітках і сувязях і ўрэшце рэшт зразумець, што і ў сваёй краіне можа быць прыгожа і цікава, што тут я ў сябе. Гэта былі навіны 18 чэрвеня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вами была Ганна Соусь. Пабачымся заўтра ў піку свабоды з падсумаваннем галоўных падзеяў тыдня. Чакаем вашых падабаек, водгукаў і парадаў.